У разных кутках Європи живуть тролі і циклопи, пікси, нікси, чарівниці. Їх усіх не перечить. А на заході і сході стоять у парку і у саді журботні гіпсові лісовички. Подорожжі на навальничні хмари. Несі нас, хмара, бо нам потрібна мікстура, яка вилічить лісовичков. Десята серія. Повідла ведьмарки вятров. Пікулік, я ще далеко. Не маруть. Дивне надвор'є. Звичайно, в Угорщині сонячно. Во, гэта даліна Тиса, мястечка там, у далечині, здається, Токай. І ми тут шукаємо нікую чараўніцу? Яе тут називають «Вядзьмарка з жалезным носом». А навошта ёй такі нос? Ой, асвірык, я не ведаю, може, праз яго ў яе цудоўны нюх. Прадід казав, што яна страшна брыдкая. У нас уже досить много гэтых складнікаў. Зараз дадам у павідла гэтай вядзьмаркі і зробім дегіпсатар. Праз гэтага жахлівага Васіліска скерка і жагівка парастуць імхом. Добра, што мы прикончылі гэтага гада, бо ён бы з задавальненнем і нас перамяніў у гіпсавыя фігуры. Сёлета мой пернік на дзень народзіна будзе смачны. Праўда, Мурзацік? Пернік! Пернік! Пюре з яблык, вішнёвае варэнне. Во, павідла. Апошні слоік. Павідла! Павідла! І, відаць, мы зноў самі будзем ласавацца. Святочны пернік! Мая кузіна традыцыйна мяне не адведае. Сёлета яна нават не выслала пантофлівай пошты з зычэннямі. Алло? Кулінарныя парады слухаю. А, ну так, гуляш. Ужо дыктую рэцэпт. Юж падае прэпіс. Несправядліва. Палова вакацій ні пра што праз гэты дождж. Габар, гэта цудоўнае надвор'е для рыбакоў. О, там і прычалім. О, тут пішуць, што ля Токаю на Лысай гары праходзілі шабашы чараўніц. Сын, цяпер тут праходзяць шабашы любіцеляў віна. Але гэтыя чараўніцы таксама маюць недзе сустракацца. Няма за што. Я спадзяюся, ён будзе смачны. Пачуемся. Павідла. Цяпер цеста. Пернік, пернік! І гатова. Ну, яйчучундра, сёння мне 300 гадоў. Самы час узяць сябе ў кулак, праўда, Мурзацік? Чучундра! У эфіры Радыё Токай, 12 гадзіна, час на навіны. Радыё Токай, 12! У нас ёсць час да падвячорка. Навіны, навіны! Пячэнне пакіну на пазней, а цяпер паеду ў горад, каб зрабіць сябе незямную прыгажуню. Далей на крэсла. Мурзацік, сцеражы дом, я ненадоўга. Сцеражы дом, я ненадоўга. Штэфан, перастань хавацца. Утокай. Сцеражы дом, я ненадоўга. Прадзед меў рацыю, гэтая вядзьмарка агідная, як пудзіла. Гэта і ёсць пудзіла. А вон венгерки, найлепшая слівы для павідла. Такія малыя? Іх трэба назваць лісавянкамі. Глянь, пернікі. Стой!
твердая, как подошва. А какая моя быть? Это ж духовка. Мікулік, гэта шапка ягіні? Відаць так. А ёечкі. Гэта той самы дом. Тата, прыглядзіш за маёй Вудай, я пайду пашпацырую. Добра, толькі не сядай ні на якую мятлу. Няма нават гаворкі, я ж баюся вышыні. Дудка плавает у дождевой воде. Выловим, заиграем, и ягиня позбирается. Ты живы? Так. Я иду до тебе! Стережи дом, я ненадолго. Схавайся, там нехто есть. Это ж говорочая птушка, майна. Стережи дом, я ненадолго. Не выходит, нечто запхалося. О, слимак. Слимак? Слимак, слимак. Ён заснул, уставай. Подъем. Гоп-гоп, есть тут кто? Добрый день. Добрый день. Кто это? Ой-ой. Лесовички? Вось, дык каска. Не каска, а пригодницкий фильм. Мы с Польши, привет. Здоров. Меня звать Габар. Поляк с вугорцем, два браты. А вы что тут робите? Спробуем собрать до кучи ягиню, нашу добрую ведьмарку. Саправды? Тут живе ведьмарка. Ха, я ведал. Мы шукаем повидло ведьмы с железным носом, разумеешь? Не, а не вельми. На во что вам повидло? Василиск перемянил наших братов у хипсовые фигуры, а мы повинны снять шары при допомозе отмыслового эликсиру. Але, як приемно тут пахне. Я дал бы зуб, что это... Никого нема. Эй, послухайте, может, ведьмарка полетела на сустречу с сябровками? На шабаш. Слимак, слимак, покажи рожки. Принамсі, ён разумее по-польску. Ага, тут было повидло. Спадзяюся, яно было не апошняе. Пернік. Здаецца, уже готовы. Ага, трэба яго вытягнуць. Ты любіш пернікі? Слимак, давай вылазь. Лятушы фартух. Ай, оячкі. Ну, годзе, бо пернік зараз гарыць. Але мы не ведаем, што зрабіць, каб фартух вярнуўся на месца. На крэсла! Нібы вёска, а вунь якія тэхналогіі. Пірагом пахне. І гасцямі. А гэта што? Васіліск? Немагчыма. Яны вады цярпець не могуць. Добрый дзень, мы... Лесавічкі! Глупствы. Лесавічкі дапамагаюць прыбірацца, а не робяць бардак. Яны не змаглі дагаварыцца з фартухам, яны прыляцелі з Польшчы. С Польши? Маете весточку от моей встречной сестры Ягини? Мои вы малятки. Коли ты намовишь того слимака вылезти из дубки, дык доведаешься. Стефан, это ты? Выходь. Ягиня адрамантованная. Сестрышка,
Пасля нашага кангрэсу ты ані разу не адгукнулася. Ой, мой пернік. Ужо гатовы. У мяне яшчэ ніколі не было столькі гасцей на дні народзінаў. А можна нам крыху твайго павідла? Ага, праз месяц. Слівы павінны быць вельмі спелыя. Мы не можам чакаць тут так доўга. Вам хопіць і кавалка перніка. У яго начынка са слівавага павідла. Ура! У нас ёсць павідла вядзьмаркі з жалезным носам. Мне трэба ісці, бо мой тата, пэўна, ўжо не пакоіцца. Сядай, я падвязу цябе. Не, вялікі дзякуй, але я баюся вышыні. Маё павідла выдатна лечыць гэтую хваробу. Выспіцеся ў дарозе ва ўкраіну. Як гэта? Вы ляціце да Васыліка. Навошта? Па ягоную салому для дэгіпсатара. Тая вядзьмарка не кепска выглядае, як на свае гады, праўда? Наша вядзьмарка таксама не кепска выглядае, толькі часам рассыпаецца.